Гучнае надзвычайнае здарэнне на сталічнай ЦЭЦ. Расеец на ламбаргіні вырашыў праверыць на трываласць беларускі трамвай і экстрэміст Юрый Дудь. На Белсаце кароткае выданне навінаў пятніцы 1 траўня і мы пачынаем. Жыхары заводскага раёну Менску скардзіліся на моцны гул. Карыстальнікі ТРЭЦ адзначалі, што незвычайны гук быў чуваць кожныя 2-3 хвіліны і не сціхаў больш за паўгадзіны. Прычыны шуму патлумачылі ў Мінэнерга. Там адзначылі, што ён быў звязаны з пазаштатнай сітуацыяй, якая здарылася на Менскай цеплаэлектрацэнтралі. Учора 29 красавіка каля 22:30 на Мінскай ЦЭЦ-3 была зафіксаваная нештатная сітуацыя, якая прывяла да скіду пары, з-за чаго ў раёне станцыі назіраўся падвышаны ўзровень шуму. Пры гэтым цепла- і паразабеспячэнне спажыўцоў у зоне адказнасці ЦЭЦ-3 не парушалася. Спецыялісты аператыўна выявілі і ліквідавалі прычыны здарэння. Ютуб-канал расійскага блогера Юрыя Дудзя прызналі экстрэмісцкім у Беларусі. Такое рашэнне прыняў суд чыгуначнага раёну Віцебску 27 красавіка. Цяпер за падпіску на канал, захоўванне кантэнту альбо рэпост любога відэа адтуль можна атрымаць штраф і нават адміністратыўны арышт да 15 сотняў. Раней экстрэмісцкімі прызнавалі толькі асобныя відэа з каналу. Гэта інтэрв'ю з комікам Славай Камісаранкам, выпуск пра рэдакцыю «Нехта» і беларусаў, што эмігравалі пасля падзеяў 2020 года. Некалькі месяцаў таму на канале Дудзя выйшла інтэрв'ю з вызваленай палізняволенай Марыяй Калеснікавай. Яго паглядзелі больш за 3 мільёны чалавек. Пакуль беларускія чыноўнікі адпачываюць на імпрэзах у гонар 1 траўня, прэм'ер-міністр Славаччыны Роберт Фіца адпрацаваў начную змену з грузчыкамі, разгружаючы выпечку для аднаго з прадпрыемстваў у Новадубніцы. Давайце паглядзім, як гэта было. Аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі выступае з прапановаю да краінаў Еўрапейскага звязу стварыць спецыяльную візу маладога беларуса. Пра гэта расказала прадстаўніца АПК ў моладзевай палітыцы Маргарыта Ворыхава. Ворыхава зазначае, што на фоне агульных цяжкасцяў з шэнгенскімі візамі для грамадзянаў Беларусі насцярог краінаў Еўразвязу наконт бяспекі і неабходнасці дадатковых праверак было вырашана сканцэнтравацца на беларусах ва ўзросце ад 18 да 30 гадоў. Паколькі, на яе думку, у моладзі меней шансаў быць, цытата, афіляванымі з КДБ і іншымі структурамі рэжыму. Візавыя паслабленні закранулі б не толькі маладых беларусаў, што вымушана пакінулі краіну, але і тых, хто проста хоча на свае вочы пабачыць Еўропу і пасля вярнуцца дамоў. Такім чынам, на думку палітыка, атрымаецца знішчыць наратывы прапаганды пра дрэнную і загніваючую Еўропу. Гэта можна зрабіць толькі калі ты знаходзішся там целам, адчуваеш, што там свабода. І калі ты вяртаешся ў Беларусі, потым можаш расказаць сваім сябрам і сям'і і такім чынам процідзейнічаць прапагандзе. Выпускныя вечары пройдуць сёлета ў беларускіх школах 12 чэрвеня, расказалі ў Міністэрстве адукацыі. Ужо традыцыйна асноўную пляцоўку святкаванняў стануць самі ўстановы адукацыі. Выпускныя ў кафэ і рэстарацыях даўно пад забаронаю. У некаторых выпадках, напрыклад, калі выпускнікоў вельмі шмат або калі школьны будынак мае нейкія асаблівасці, імпрэзы могуць пераносіць у сацыяльна-культурніцкія ўстановы, кінатэатры, дамы культуры і творчасці. Месцы правядзення выпускных будуць пад кантролем міліцыянтаў, а вось магчымае абмежаванне ці забарону продажу алкаголю ў гэты дзень аддалі на водкуп мясцовым выканкамам. Ніна Санькова, мама Ксюшы Маісеенкі, якой нядаўна сабралі амаль 2 мільёны долараў на лячэнне спінальнай мышачнай атрафіі, запісала відэазварот. У ім жанчына просіць вярнуць ёй дзяцей. Раней непаўналетніх у жанчыны забралі і змясцілі ў дзіцячы дом ці ў іншыя сем'і. На данный момент я работаю, не пью, стараюсь сделать все, что в моих силах. И хочу к вам обратиться с такой просьбой – помочь мне вернуть моих деток домой, чтобы они были со мной.
У пэўны момант жанчына аддала трохгадовую дачку Ксюшу ў дзіцячы дом, бо не змагла самастойна даць рады з дыягназам дзяўчынкі. У выніку ўсіх 4 дзяцей Саньковай забралі з сям'і. А напрыканцы красавіка стала вядома, што чыноўнікі хочуць пазбавіць Ніну бацькоўскіх правоў. Раней валанцёры пісалі, што калі такое здарыцца, то жанчына не зможа вывесці маленькую Ксюшу з дыягназам СМА на лекаванне ў Дубаі, дзе гатовыя зрабіць маленькай беларусы укол зангенсмы. Клопат праз мабільны тэлефон. У Беларусі стварылі дадатак пад назваю «Я окей», які дазваляе аддалена сачыць за станам здароўя і бяспекаю родных і блізкіх людзей, якія жывуць самотна ці далёка. Распрацавала аплікацыю кампанія «Рэзідэнт парку высокіх тэхналогіяў Аміс IT», паведамляе выданне deu.by. Карыстальніку праграмы трэба двойчы на дзень націснуць адну кнопку «Пацверджанне, што ён у парадку». Калі ў вызначаны час гэтага не адбываецца, сістэма аўтаматычна дасылае паведамленне асобе, пазначанай як галоўны кантакт. Распрацоўнікі дадаюць, што ўлічылі асаблівасці сваіх патэнцыйных карыстальнікаў. Сістэма працуе нават на састарэлых мадэлях тэлефонаў і пры слабым інтэрнэт-сігнале апавяшчэнні ідуць праз СМС. Надзвычайнае здарэнне з пітной вадой у Рагачове. Жыхары гораду масава скардзяцца на рэзкі непрыемны пах вады з-пад крана, які параўноўваюць з ацэтонам і фарбай. Нягледзячы на афіцыйныя заявы, што сітуацыю ўзялі пад кантроль, людзі працягваюць наракаць на якасць вады. Мясцовыя ўлады заклікаюць выкарыстоўваць гэту ваду толькі для тэхнічных патрэбаў і арганізавалі падвоз пітной вады ў розныя раёны гораду. Школы, дзіцячыя сады і больніцы перавялі на бутыляваную ваду. Паводле афіцыйнай версіі, прычынай такога паху стала тое, што на вадазборы нешта фарбуюць. У горадзе прамываюць сеткі водазабеспячэння. У цэнтры Менску кіроўца «Ламбаргіні» на расійскіх нумарах падрэзаў тралейбус. У выніку адбылося сутыкненне транспартных сродкаў. 43-гадовы кіроўца аўта, рухаючыся па праспекце Машэрава каля дому нумар 6, не саступіў дарогу трамваю, які ехаў з ім у адным кірунку. У выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў. Транспартныя сродкі атрымалі механічныя пашкоджанні. А на вуліцы Лідскай адбылося сутыкненне пагрузчыка LGCE і маршруткі «Мерседес». На апошняй была рэклама онлайн-крамы дэпартаменту выканання пакаранняў. У аварыі пацярпеў 34-гадовы кіроўца маршрутнага таксі. Яго шпіталізавалі. У Магілёве падчас руху па праспекце Шміта загарэўся тралейбус. Пра здарэнне паведамілі відавочцы ў гарадскіх пабліках. Там жа апублікавалі відэа інцыдэнту. У выніку здарэння ніхто не пацярпеў. Пажар у салоне ліквідавалі ратаўнікі у, цытата, «самыя кароткія тэрміны». Паводле папярэдняй інфармацыі загарэўся новы тралейбус, які паступіў у тралейбусны парк нумер 1 толькі восень. Прычынай пажару маглі стаць акумулятарныя батарэі, ад якіх працуе аўтаномны ход транспарту. На Берасцейшыне прыродная з'ява, якая пужае і заварожвае. Мясцовыя жыхары паспяшаліся паведаміць, што непадалёк ад абласнога цэнтру ўбачылі смерч. Аднак на справе яны аказаліся сведкамі чагосьці больш бяспечнага, але не меней прыгожага – пылавой буры, або, як яе назвалі ў беларускіх вёсках, чортавага вяселля. Прапануем паназіраць і вам без каментара. Сёння ў Варшаве стартуе канферэнцыя «Новая Беларусь», якая збярэ нашых суайчыннікаў з усяго свету. Якія выклікі стаяць цяпер перад дыяспарамі і як дэмакратычныя сілы ў выгнанні і беларусы за мяжою могуць дапамагчы людзям унутры краіны. У спецыяльным вечаровым інфармацыйным выданні ўключэнні карэспандэнтаў Белсату, меркаванні удзельнікаў канферэнцыі і экспертаў о 19-й гадзіне паводле Менску. Я ж на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.